Абедзены час. Паркоўка каля аднаго з гандлёвых цэнтраў Брэста загружана. І адзін з аўтаўладальнікаў знайшоў выйсце. Заняў прывабнае месца, свабоднае прямо побач з магазинам. Вось толькі прызначаецца яно для іншай катэгорыі насельніцтва – людзей з інваліднасцю. Произошло это потому, что парковки были заняты. И понимал, что время остановки моей до 5 минут. Вот здесь находится банк. Я быстро сбегал в банк, чтобы поменять деньги и обратно. Если я понимаю, что моя остановка больше, чем 5 минут, я бы, конечно, не остановился в неположенном месте. Приношу свои извинения. Виноват. Спяшаўся, не ўбачыў знак, не было іншага месца. Такія апраўданні вадзіцеляў, якія пакідаюць аўтамабіль на паркоўцы для інвалідаў, звычайна чуюць інспектары. За нарушение правил остановки и стоянки в части парковки транспортных средств на местах для инвалидов предусмотрена административная ответственность в виде штрафа. Но кроме этого, если водителя, например, невозможно найти, предусмотрена еще эвакуация. То есть в последующем водителю придется оплатить еще работу эвакуатора, плюс время пребывания на штрафстоянке. Аднак за апошнія гады, як адзначаюць супрацоўнікі дзяржаўнай інспекцыі, такіх парушэнняў стала менш, а значыцца, прачнулася свядомасць у вадзіцеляў. Юлія Селюк, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».